Вот я с вами, прикиньте, сижу без света, голодны, босы, голы, яшчэ і хаваюся. Мяне ж прызналі сёння экстрэмістам. Хотя ўсе думаю, раз уже прызналі, чаго хавацца? Ай, давай, врубай свет. Ну што, вось цяпер дакладна я, правда? Ну, вот прическа сегодня нормальная. Я, прикиньте, башку нават помыл часткова, не полностью, каюсь. На полностью мне здоровья не хапіла. Поэтому помыл часткова и причесался, высушил, блин. И мне так страшно от того, что, бляха-муха, я экстремист. Писаюсь, какаюсь и не ведаю, што рабіць. Яшчэ раз прывітанне, з вами я, Зух Зміцер. Ну, я бачу, што аватарка распугала, и вот ніхто не прыйшоў на мой канал. Ну ладно, поговорим, хтосьці паглядзіць в записи. Стрым явно доўгі не будзе. У прынцыпе, што сказаць? Што я адчуваю ад таго, што мне прям прилетел такі статус майму каналу? Я не ведаю. Вот мяне прям так завело сёння, што я па-перше зрабіў стрым з акцыі, ну, дакладней, з мемарыяла ахвярам генацыду армянскага народа. І нават зраблю зараз стрым вось з вами. І яшчэ папабегаў па горадзе па справах. Прям, бачыце, я прям спыніцца не мог. Народ, дарэчы, а такая, дзе вы? Ці прям все прям спужаліся, разбегліся, і ніхто не далучаецца да стрыма. Ладно, хтосьці паглядзіць у запісе, як што. Насамрэч, конечно, гэта нешта мяняе. Што гэта мяняе? Да я не ведаю, падумаю. Я па шчырасці здзіўлены, як кепска працуюць таварышы, якія вызнаюць каналы экстрэмісцкімі, таму што вось 6 гадоў не вызнавалі мяне. І походу, раз такіх, як я, каналы вызнаюць, ну, мабыць, о, 9 чалавек, дзве падабайкі, мама дарагая. Спадарства, акуратней з падабайкамі. Мой канал-то экстрэмісцкім прызналі. Таму, калі вы ў Беларусі, вы не трэба падабайкі, каменты. А хто не ў Беларусі, стаўце, стаўце. О, 20 чалавек, а што ж такое? Ну ты першы. Максим, ага, вот так вот. Так, першым, чым я першы? Ну, я нават не ведаю, чым я першы. Ведаеце, я вот нават не ведаю реально, а што ж вам яшчэ расказаць. Хіба пагаварыць пра то, што куча маіх сяброў, якія таксама, у тым ліку YouTube каналы велі, экстрэмісты уже давно, 20 уже. О, да, было 20, уже зноў 10. А, гэта ты прям бахнуў? Или это жанчына? Ну, а, не, Максим, фу, прабач. Ну, бахні яшчэ, толькі акуратна, я спадзяюсь, ты не ў Беларусі. Я вот весь час думаю, а нафига наезжают на белорусов, не дают им жить спокойно лукашэнскія ўлады, тым, якія уже не ў Беларусі? Ось глядзіце, ну ладно, стрымы мои з вандроўкамі па Ерэване глядзелі добра. Нават е стрым, які больш за 17 тысяч зараз глядаў. А стрымы, якія на палітычную тему, о, я з Украіны, табе нічого не рызыкоўны, дзякуй, дзякуй, спадар. І вось стрымы, якія палітычную тэматыку маюць, малі, ну, зусім малыя прагляды, як па мне. Не, яны выраслі, так, яны выраслі за апошні год. Калісьці мяне глядзела чалавек 40, сейчас чалавек ад 170 до 200 з лішкам. Ну да, рост, але вось самае цікавае, і што гэта прям паламае сістэму, паламае рэжым, ушоў 66. Ну вот не разумею крышачку, что ты там хочешь сказать. А, когда ушел, было 66, да ладно. Мне не показывай столькі. Ну, чаму мы не даем пакою Лукашэнкі? Халеру ведае. А можа, таму, што працаваць няма каму в Беларусі, прыходзіцца шукаць, каго замест нас прывесці, альбо. Пакістанцаў, узбекаў. Войлкі, каго ж ён яшчэ хацеў возіць? Я нават забыў. Я, па шчырасці, не вельмі сачу за тым, што ён трындзіць. Але вось, ну, хоча нас замяніць і не атрымоўваецца. Трэба нас вымусіць. Яшчэ адна штука, якая мяне весяліла: аднойчы, калі я спрабаваў на візу падацца у Польшу, з Хельсінскага камітэта майму сябру набрала якая-то работница того комитета и спытала, что «А почему он не может вернуться в Беларусь?» По-российски, кажуть, спытала. Ну, бляха-муха. Почему я не могу? Вот теперь прям реально е адказ, чаму я не могу вернуться в Беларусь. А што гэта мяняе ў маім жыцці? То я нават не ведаю, па шчырасці. Пакуль што час пакажа, я яшчэ не зразумеў. Але хутка даведаюсь, я думаю. 16 чалавек і 4 падабайкі. Што ж, спадарства, калі хтосьці, дарэчы, хоча, ой, 17 чалавек, калі хтосьці хоча падтрымаць экстрэміста, і он не ў Беларусі, ну, блин, подпишитесь на канал. Дарэчы, я вось думаю, некаторы час таму з'явілася одна прикольная штука: мяне сталі много людзей глядзець з кампа, чего раней особо не назіралась. Я вот думаю, это часам не таварышчы з адпаведных структур, якія вызнаюць такіх, як я, экстрэмістамі каналы. Пакуль я не экстрэміст, канал, да. Халеру я ведае. Вот такія пірагі. Ну, я стрым доўгі не збіраўся рабіць. Ой, 5, 5 падабаек, дзякуй, спадарства. Таму што, ну, пра што тут расказваць? Закаціць хіба і гістэрыку ў прамым эфіры, зрабіць выгляд, што мне хрэнова, я Ну, неправда. Такога няма. Ну, кавы сёння бахнуў. Тры порцыі замест двух. Ну, вот это вся гістэрыка. Кава, дарэчы, была смачна. Такія пірагі, спадарства. Што ж, ладно. Ой, 11 чалавек. Ладно, распытайце што-небудзь, калі вам цікава. Інакш, ну, пайду, таму што менавіта гэту навіну я хацеў сказаць. Дарэчы, дадам яшчэ пару навін. З-за таго, што я находжусь в іншым месцы, я цяпер чытанкі смагу рабіць час ад часу. Ну, пакуль буду жыць там, дзе зараз жыву. Раней я казаў, што без падтрымкі копейкой не змагу, зараз, мабыць, змагу, хаця падтрымка все равно не пашкодзіла б, таму што, ну, мне цяпер рызыкоўней, можа быць, з Беларусі штосьці перадаваць, хаця не факт. Некаторыя кажуць, што гэта пакуль не страшна. Ну што, ніхто нічого не пытае. Што ж, спадарства, велічэзны вам дзякуй, хто далучыўся. Сканчваю стрым. І тым, хто ў запісе будзе глядзець, напішыце свае каменты, калі вы не з Беларусі, што вы пра гэта думаеце. Ну і сёння не пачаў стрым са сваёй пастаяннай прыказкі. Я яго гэтай прыказкай скончу. Хто зайшоў на мой канал, той згодны, што жыве Беларусь, слава Украіне, Сакартвела Гаумарджос. Да пабачэння.